Аднойчы прыйшла ў тэатр, таму што другого жыцця не было. Стала збірацца на спектакль. Мой муж ляжыць сабе на дыване, глядзіць на мяне. Я праманаюся і вельмі раздражнёная, што ён ляжыць і не збіраецца. Я выйшла з дому, он яшчэ спытаў: а ты куды? Я говорю: куды? У тэатр. Пайшла, прыйшла вот у гэтую грымёрку, пераапранулася, загрыміравалася. Раньше у нас грымы былі. Загрыміравалася. Думаю, дзе людзі, чтоб мне рабіць прычоску. Пахадзіла, думаю, хто куды прапаў. На сцэну выйшла і ўслух кажу: звар'яцелі ці што, нават дэкарацыі не стаіць. І хожу, нервуюся, ідзе нейкі чалавек. Я кажу: прабачце, а вы не ведаеце, што здарылася ў тэатры? Чаму сцэна пустая, дзе ўсе людзі? А ён так праходзіш мімаходам кажа: ну, дык выхадны сёння. Я стаяла хвіліны 2, потым прыйшла ў грымёрцу, села і хахачу і плачу. Плачу і хахачу, мне обидно і смешна было. Потом пришла домой, и мужу кажу: ты не мог мне сказать? Вот не мог сказать, что это выходной. Он говорит: кто тебе ведает, куда там збираешься? Вот такое вот смешное со мной было, да.